Сёння калектыву Гомельскага дзяржаўнага цырка прадставілі новага генеральнага дырэктара. Па ўзгадненні з кіраўніцтвам аблканкама, Міністэрства культуры прызначыла на гэтую пасаду Анастасію Сарасека. Анастасія Сарасека прадстаўляе цыркавую дынастыю Абель. Менавіта яе дзед Валерый Абель у 1961 годзе стварыў у тагачасным гомельскім прыгарадзе Касцюкоўка народны цырк. Зараз гэта заслужаны аматарскі калектыў Рэспублікі Беларусь. Анастасія Сарасека амаль 14 гадоў узначальвала Дом культуры Касцюкоўка і выступала ў якасці ілюзіяніста. На пасадзе генеральнага дырэктара дзяржаўнага цырка ёй неабходна не проста захаваць лепшыя традыцыі, якія ёсць у гэтай установы, але і рэалізаваць шэраг перспектыўных планаў. У прыватнасці, размова ідзе аб стварэнні ўласнай трупы, што павысіць прывабнасць цырка сярод гледачоў. Дарэчы, летась яго наведалі каля 160 тысяч чалавек, а за ўвесь час існавання, пачынаю с 1972 года, 15 миллионов. Сегодня мы обращаем большое внимание нашему любительскому цирковому искусству. И, конечно, мы хотим открыть двери в наш большой профессиональный цирк для всех участников цирковых студий, коллективов. На сегодняшний день в нашем Гомельском государственном цирке нету своей труппы. Но мы надеемся, и перспективы ставят нам те задачи, что в будущем мы планируем приобрести свою цирковую труппу, которая будет проставлять наш белорусский цирк.